Святы Юзеф, Божая прадбачнасць, як бачым, для гэтага чалавека у супольнасці касцёла вызначыла два нават дні ушанавання, уже узгадалі з вами на пачатку 19 сакавіка, урачыстасць, ну і як бы даручаючы ў апеку тых, хто працуе, даручаючы ў апеку і ставячы як прыклад не толькі чалавека працы, як бацьку, як мужа, як таго, каму Бог у гэтым свеце даручыў лёс свайго сына. І, можа, вось на гэтыя моманты, менавіта тры такія моманты, якія звязаныя вось з асобай святога Юзефа, на якія варта звярнуць увагу і ў якіх ён служыць нам прыкладам, сёння паспрабуем звярнуць увагу. І першая рэч, канешне ж, гэта вера гэтага чалавека. Ось пасланне да рымлянаў, якое сёння чуем у другім чытанні, якраз кажа пра нашу веру, у якой мы абапіраемся і у духоўным сэнсе з'яўляемся нашчадкамі Абрахама. У якім значэнні? У значэнні даверу да Бога. Вось важны такі момант. Маем гэтага няспынна з вами вучыцца ад маленькага да вялікага, бо сёння нам, пэўна, ўсё цяжэй спаткаць чалавека, які скажа, што не верыць у Бога. І так яно ёсць. Дзесьці чалавек вычувае ў сэрцы глыбока, да, што штосьці павінна быць. Але прызнанне існавання Бога, это, ведаеце, ну, вельмі мала нам. Прынамсі для збаўлення. Бо калі узгадаем сабе апостала Якова, які кажа, што ну, хто як хто, бесы, злы дух, сатана, то таксама верыць у Бога. Таксама верыць у Бога. Больш таго, мы можам сумнявацца, ён не сумняваецца. Ён перакананы, ён добра ведае. Да? Тут сумневу як бы няма. Але што яна дае вера яму? Нічога. Не мае ніякіх адносінаў з Богом. І вось таму гэта для нас такі матыў, каб нашу веру, да, у Бога, якога прызнаем як нашага створцу, як таго, хто у сваім сыне адкрыў нам дарогу ў вечнасць, каб шукаць з ім адносінаў. Давяраць. Верыць азначае давяраць Богу. І вось так, як Абрахам, памятаем гэтую гісторыю, калі Бог, выпрабоўваючы гэтага чалавека, загадаў яму аддаць у ахвяру сына, ён на гэта пайшоў. На гэта згадзіўся, хоць добра ведаем, як бацькі ставяцца да сваіх дзяцей, што азначае не толькі ахвяра цярпення, кожнае цярпенне, складаная сітуацыя ў жыцці дзіцяці, якім болем адзываецца ў сэрцах бацькоў. Абрахам згадзіўся на Божую волю. І гэта было яму залічана як справядлівасць. Таму наша вера да Бога – гэта той самы шлях давяраць. Давяраць. І калі глядзім сёння на асобу святога Юзефа, то якраз бачым гэта ў такім нават дасканалым праяўленні. Бо сітуацыю, якія трапляе, і тое, што мы ось чуем пра яго, ведаем з Евангелія, сапраўды ставіць яго перад момантамі, у якіх сам ён проста не быў бы ў стане гэтага пытання развязаць, ну, сабе прынамсі адказаць на пытанне, што для чаго і якім чынам гэта адбываецца. І толькі вось гэты давер да Бога, ну і бачым, што той, хто давярае Богу, той не застаецца без дапамогі, без падтрымкі. І калі ўзнікаюць пытанні, то святы Юзеф атрымлівае на іх адказы. У чым яшчэ важная для нас вера? Канешне, яна нам неабходная, і перадусім без веры мы не можам падабацца Богу і не можам дасягнуць той канчатковай мэты жыцця вечнага. Але і ў штодзённым жыцці, мы, дражэнькія, ну, самі добра ведаем, бачым, як вера ўплывае на жыццё, як вера ўплывае на тое, што чалавек робіць у сваім жыцці. Гэта мы сёння з вами вельмі выразна бачым, сёння ўзгадуем святога Юзефа як працаўніка. Як выглядае праца, якія можам чакаць вынікі ад гэтай працы, і добра з вами ведаем, гэта залежыць ад падыходу чалавека да працы. Так, праблема часта, з якой сутыкаем у нашым асяроддзі, да? Можа, это недастатковая аплата
за тую працу, да, заўсёды хацелася б, ну, адпаведнай, годнай гэтай узнагароды. І вось гэтая сістэма, яна вельмі часта, ну, расхаладжвае чалавека і, ну, як кажуць, што адны робяць выгляд, што працуюць, другія робяць выгляд, што за гэтую працу плацяць. Але агульна кажучы, ну, ведаем, калі падыходзіць да працы так, што, ну, калі ніхто не бачыць, то можна сабе не працаваць, ну, то вынікі гэтай працы таксама будуць адпаведныя. І цалкам іншая рэч, калі чалавек робіць тое, што яму даручана, як гэта заўсёды нашыя бацькі казалі, дзеля хвалы Божай, раді Хрыста. Нягледзячы на тое, што ці хтосьці заўважыць гэта з людзей, да, ацэніць, не ацэніць, падзякуюць ці не, я раблю для Бога. Вось гэтая праца, вынік гэтай працы будзе цалкам іншы. А больш таго, калі яшчэ просім благаславенства для працы, асабліва для тых, хто працуе на зямлі. Працуем з жыццём, да, якое пазней прыносіць свой плод. Бог ёсць крыніцай жыцця. Калі просім благаславенства для гэтага жыцця, ці то для жывёлы, ці то для расліны, садавіны, гародніны, то вынікі таксама будуць цалкам іншыя. Таму, як бачым вось на прыкладзе святога Юзефа, што гэтае благаславенства Божае, яно, ну, неабходнае, асабліва для чалавека, праца як паветра. Без гэтага спадзявацца на добрыя вынікі, ну, фактычна немагчыма. Наша гісторыя, наша грамадства, яна проста гэта падкрэслівае. Бачыце, калі у свой час, ну, пэўная частка гэтага свету адмовілася афіцыйна ад Бога. Ну, да чаго гэта давяло? Добра з вамі ведаем. Маем шанец, Бог нам яго дае, вярнуцца, змяніць гэтае жыццё. Ось, і перадусім гэтая змена, яна павінна быць якраз вынікаць з нашых адносінаў з Богам. Ну, вось гэта важны момант. Памятаць, што Бог ёсць жывым Богам, не нейкім ідалам, не пакланяемся нейкаму стварэнню працы рук чалавечых. Мы пакланяемся і праслаўляем жывога Бога, якому не патрэбны, як яшчэ ў старым запавеце ён казаў, не патрэбныя вашы ахвяры, не патрэбныя вашы нават дзесьці і святкаванні тады, калі чалавек не змяняе свайго сэрца, калі не шукае Бога дзеля яго самога. Усё астатняе Богу яно не патрэбнае, бо ён сам сабе, калі б меў, як сам кажа, калі б я меў нейкую патрэбу, то не прасіў бы у вас заспакоіць нейкую маю патрэбу. Бог патрабуе людскога сэрца. І месца сустрэчы з Богам – это наша душа. Вось калі ў ёй не пакінем месца для Бога, то гэтая душа і на першае будзе цярпець, і на першае будзе знемагаць, і нішто не зможа заспакоіць патрэбы людскога сэрца па-за Богам, па-за ягонай ласкай. Вось калі чым раней мы гэта зразумеем, тым хутчэй наше жыццё яно сапраўды стане іншым. Таму у першую чаргу варта сёння прасіць святого Юзефа вось гэтай ласкі веры, якая б адкрывала мяне на Бога, адкрывала на ягонае слова, ну і дапамагала жыць дзеля Божай хвалы. Другая рэч, якой нас вучыць святы Юзеф, і якую варта таксама браць у яго як прыклад, гэта адказнасць. Адказнасць перадусім у адносінах з другім чалавекам, толькі да свайго жыцця, але адказнасць за тых, каго Бог даручае яму у апеку. І тут бачым, канешне, яго як бацьку, як мужа. І сёння, калі ў свеце мы ведаем, наколькі вялікім крызісам і ў нашым нават грамадстве з'яўляецца крызіс бацькоўства, адказнага бацькоўства. Шмат на гэта ёсць таму прычынаў, але галоўнае з іх гэта адсутнасць зноў жа веры, адсутнасць духоўнага жыцця. Скуль можам гэтую адказнасць, з гэтай адказнасці навучыцца. І вось тут якраз святы Юзеф нам дае гэты прыклад, разумеючы, што Бог узглянуў на яго асаблівым чынам, што даручыў яму такую вялікую місію ў гэтым свеце, не рызыгнуе з гэтага, не адмаўляецца, не шукае нейкіх сабе адгаворак таго, што не магу, што мне гэта не падабаецца,
ці не буду гэта зрабіць здольны. Ну і сёння гэта бачым, наколькі гэта важна ў нашым жыцці. Сёння бачым, наколькі вялікія праблемы і крызісы перажываюць адносіны міжлюдскія у сям'і паміж мужам і жонкай. Добра, калі яшчэ паміж мужам і жонкай. Сёння, на жаль, в нашым грамадстве ўсё часцей сустракаем, можа, сітуацыю, там, дзе асабліва маладыя людзі, без аніякай, скажем так, фармальнасці, без ніякіх узаемных прынятых на сябе абавязкаў, просто сыходзяцца, жывуць разам. Часто себе нават пры этом, не ведаю, можа, не называюць мужам і жонкай партнёрамі. Такое моднае слово, да, дзяўчаты кажуць, мой малады чалавек. Цяжка змяніць гэтую сітуацыю, бо, вядома, гэта ўжо, як бы не было, дарослыя людзі, але заўсёды можам і павінны з вамі, як веруючыя людзі, стаяць проста ў праўдзе, казаць гэтую праўду. Што ў гэтым выпадку, у такіх адносінах, не можа быць чагосьці нармальнага, бо тут не ідзе мова, перадусім, я заўсёды так кажу, што людзі, вы ў гэтым выпадку, прынамсі, не кажыце пра любоў. Бо так, гэта ж нібы першае, што гэтых людзей звязвае. Максімум закаханасць, але гэта не любоў, а праўдзе ў вочы гледзячы, гэта выкарыстанне чалавека чалавекам. Вось такое, без абавязкаў, сышліся. І, у гэтым выпадку найбольш, канешне, шкада жанчын, якія свята перакананыя, што жывуць за мужам, да? Але гэты муж, ён цалкам гэтай адказнасці не адчувае. І так як жанчына сябе лічыць замужняй, то ў большасці выпадкаў у такіх сувязях, скажем так, мужчына сябе цалкам лічыць свабодным. І калі ведаем гэтую праўду, вядома, ёсць як ёсць, але як Езус у свой час вучыў і казаў, што пазнайце праўду, і праўда вас вызваліць. Яна дапаможа нам калісьці гэтую сітуацыю нейкім чынам змяніць. І гэта безадказнасць, гэта праяўленне эгоізму і гэтак далей. І таму, як бачым гэта ў выпадку святога Юзефа, які, нягледзячы на небяспеку, якая пагражала, да, як перш чым, як кажа нам евангеліст Лука, да, распавядаючы пра дзяцінства Езуса Хрыста, да, пра гэтую гісторыю, да, што перш чым яны пачалі жыць разам, да, аказалася, што Марыя цяжарная. Але перш чым зышліся разам у тым значэнні, што яны афіцыйна прынялі на сябе адказнасць адзін за аднаго. Вядома, для Юзефа гэта была вельмі складаная сітуацыя, не ведаў, як яе вырашыць, пакуль Бог не ўвайшоў, не падказаў, у чым тут рэч, у чым тут сітуацыя. І у гэтым выпадку, як бачым, нягледзячы на тое, што гэта магло быць з боку людзей успрынята неадпаведна, адчуў сябе адказным, нават не за сваё дзіцё. Але ведаем, што бацькоўства, яно не абапіраецца толькі на фізічным пераказе жыцця. Бацька ёсць той, хто выхоўвае. І таму, хоць мы і ведаем, што Юзеф не быў фізічным бацькам Езуса Хрыста, але Святое Пісанне, нават Божая Маці, і ў сённяшняй сітуацыі, калі знайшлі Езуса Хрыста, то Марыя кажа: вось бацька твой і я. І таму бачым, наколькі вялікая годнасць, якую атрымаў Святы Юзеф у гэтых адносінах паміж сабой і Богам, да, на які вялікі давер Бог аказаў гэтаму чалавеку. І такі самы давер Бог аказвае кожным бацькам, бацьку і маці, бо даручае кожнаму з іх дар новага жыцця, непаўторнага жыцця. І тое, што могуць даць бацькі сваім дзецям, гэтага не дасць ужо ніхто, а ў першую чаргу. Сёння Евангеліе нам пра гэта падказвае. То выхаванне ў веры. Якім чынам? Праз уласны прыклад. Тое, чаго ніхто ў жыцці ўжо не дасць чалавеку, а без духоўнага выхавання, без выхавання ў веры, ведаем, якая вялікая пагроза чакае чалавека ў жыцці, асабліва сёння ў свеце. На якіх прынцыпах, на якіх духоўных каштоўнасцях будзе будавацца жыццё чалавека. Ад гэтага залежыць пазней і тое, як ён будзе сябе паводзіць у складаных сітуацыях, у момантах крызісу, а гэта сітуацыя, якая сустрэне кожнага.
Ну і вера патрэбная бацькам, канешне ж, каб пазней дапамагаць сваім дзецям, не папраўляючы, да, ўжо дзецям будзе 20, 30, 50 год, а часам бацькам хочацца нешта яшчэ змяніць і нечага навучыць гэтае дзіця. Гэта ўжо не атрымаецца. Выхаванне, оно заканчивается, ну, прыкладна, як кажа псіхалогія, год так у 15, значит, яшчэ раней, напэўна. Далей у руках бацькоўскіх, ну, застаецца толькі малітва, ружанец, праз які можна выпрасіць абарону, выпрасіць дапамогу і нейкую ласку для сваіх дзяцей. Калі гэта будзе дзейнічаць, зноў жа, калі у сэрцы бацькоўскім будзе вера. Ну і яшчэ адзін важны момант, рыса, якой нас вучыць святы Юзеф, гэта смірэнне. Вельмі непапулярная якасць, непапулярная дабрадзейнасць у жыцці чалавека сёння, але ніколі нельга блытаць смірэнне пакоры перад Богам з маладушнасцю і мякацеласцю. Як бачым, зрэшты, святы Юзеф ад самага пачатку з'яўляецца ахоўнікам сваёй сям'і. Тады нават калі пагражала небяспека, бачым, што раз знайшоў месца для сваёй жонкі, дзе нарадзіць, ну там, дзе атрымалася, вядома, хоць шукалі месца ў горадзе, не знайшлося, то сарганізаваў месца, дзе ўсё ж такі гэтае нараджэнне адбылося, пазней ратуе сваю сям'ю, уцікаючы ў Егіпет. Вельмі непростая рэч. Улада пераследавала чалавека, ратаваў сваё дзіцё. Пазней, вяртаючыся, таксама разважліва знайшоў месца, дзе б і нічога мог жыць, і нічога б не пагражала ягонай сям'і, працуючы ўласнымі рукамі. Смірэнне перад Богам это азначае стаць у праўдзе. У праўдзе перад сабой, прызнаючы, вядома, свае памылкі, але разам з тым, вось чаго нас вучыць і сёння псалом, які спявалі з вами, 89 нам пра гэта наказвае. Тыя рэчы, аб якіх мы адначасова павінны з вами заўсёды памятаць. Вядома, нашу слабасць, нашу абмежаванасць, грахоўнасць, а другая рэч это Божая міласэрнасць, Божая любоў. Міласэрнасць Пана буду усхваляць вечна, з пакалення ў пакаленне буду абвяшчаць вернасць Тваю, Божа, вуснамі маімі. Навекі захаваю для яго маю міласэрнасць, кажа Пан Бог, і будзе непахісным запавет мой. Вось другая нядзеля, да, так з вами мінулую нядзелю святкавалі гэта вялікае свята. Вось памяць пра тое, што Бог ніколі мяне не адкідае, але хоча аднаго, каб я жыў у праўдзе, бо гэтая праўда вызваляе, ачышчае чалавека. І памятаць, што Бог ніколі не адкідае, ніколі не перакрэслівае чалавека. І яго любоў, яго міласэрнасць якраз у тым і праяўляецца, што прымае нас такімі, якія мы ёсць. Вось гэты прыклад, які дае нам вера, як мы маем адносіцца адзін да аднаго. Тое, што і чыніў, зрэшты, святы Юзеф, часта таксама, я кажу, не разумеючы сітуацыю, якія трапляў, вось працуючы ўласнымі рукамі, хоць каму б не хацелася б, можа, даведуючы, што выхоўваю нікога іншага, але Божага сына, мець нейкія прывілеі ў сваім жыцці. Ну і часам, можа, так нават глядзім, дзесьці зайздросным вокам на соседа, у якога нечага болей, нечага лепш удаецца, да, можа, талентаў нейкіх болей Пан Бог даў. У Юзефа, як бачым, які жыў у вельмі сціплым жыццём. І памятаем, нават ахвяруючы Езуса Хрыста ў святыні, то у ахвяру былі прынесеныя толькі 2 галубкі, нават не ягнёнак, Але гэта цалкам не перашкаджала святому Юзефу радавацца жыццю і спакойна выконваць свой жыццёвы абавязак. Быць добрым бацькам для таго сына, якога яму Бог даручыў, быць добрым мужам для сваёй жонкі. Ну і нарэшце, канешне ж, не ведаем таго моманту, які Бог паклікаў святого Юзефа да неба, але ведаем, напэўна, што адыходзіў з гэтага свету у прысутнасці найсвяцейшай Панны Марыі, у прысутнасці Божага Сына. Ну і гэта той лёс, якога можна пажадаць кожнаму з нас. Таму святого Юзефа яшчэ і абіраем і молімся да яго як
апекуна добрай смерти. Ну, можа, смерть такое слово, якое нас, канешне ж, не надта радуе, да, можа, часам пужае. Ось, але праз веру ведаем, што гэта толькі брама, праз якую чалавек уваходзіць у іншую. Спадзяемся у лепшую рэчаіснасць, дзе якраз молімся і просім, чакаем, жадаем, каб нас за гэтай брамай сустрэлі ось тыя, хто быў побач са святым Юзефам, Найсвяцейшая Панна Марыя, сам Езус Христус. Ну і, канешне ж, радасцю вялікай для нас будзе, калі сустрэне і святы Юзеф. Таму няхай яго малітва, яго заступніцтва, яго прыклад, так як з вамі ўзгадалі, ягоная вера, дзякуючы якой вытрываў усё тое, што прыпала на ягоны лёс, яго адказнасць і за сваё жыццё, за жыццё тых, хто яму быў даручаны, ну і таксама яго смірэнні перад Богом няхай будуць для нас такім узорам у нашым жыцці, каб, пражыўшы яго годна тут у гэтым свеце, ну, маглі дасягнуць удзелу у жыцці ўжо вечным. І разам са святымі, разам са святым Юзефам маглі Бога праслаўляць у яго валадарстве. Амен.